Салют! Привітання усім, ми тут. Усе прочнулися. Мамі з татом усміхнулися. Тады самый час долучиться до нас. Покуль по справах збиратися, з нами забавляться. І почнем ми з веселих історій. Выхователь дитячого садка питається у дівчинки. Машенька, на що потрібні вуші? Каб добре бачить. Як? Хіба не для того, каб добре чуть? Ні, каб не вуші, шапка б сповзла на очі і нічого б не було бачно. А з вами, сябры, смешные історії здараються? Упевнений, що так і єсть. Тоді запам'ятайте їх і розказуйте своїм сябрам. І веселий день вам забезпечений. А яще для доброго настрою обов'язково робіть зарядку. А, яна якраз зараз почнеться. Долучайтеся. Долучайтеся! Привітання! Сьогодні ми відправляємося у спекотну Африку, де нас чекають веселі мавпи. Ми починаємо. А мавпи більш за усе люблять лазити по льянах. Полетели! А мавпи люблять більш за все танцювати і жартувати. А тепер доганялки! Починаємо танцювати спочатку. Побігли! І ось і все, наше подорожжя по Африці скончилося. До побачення! Раз, два, три, четыре. Ну что, добро размялись? Добре! Наша веселая раніця протягується. Будем далее рассказывать веселые истории. Відомо. А давайте вот такую. Зустрілися двоє щабров. Ты откуда идешь? З лісу. А что у кошику? Сонечки. Ух ты, червоненькие. Червоненькі, з чорними кропками.
а яшчэ з вусікамі і лапкамі. Ого, ніколі такіх не бачыў. Гэта ж божыя кароўкі. О, ну вось, ізноў пераблытаў. Суніцы з божымі кароўкамі пераблытаў. Ну як настрой? Цудоўны. Цудоўны. Каб яшчэ лепшы стаў, давайце глядзець мультфільм. Ну, які ж добры мульцік. Ага, і смешны. Ну, чым зараз зоймемся? Не ведаю, як ты, а я буду рыхтавацца да конкурсу. До якога? Самага прэстыжнага, да еўрабачання. Мі-мі-мі-мі-мі. Ого, а ты упэўнена, што цябе возьмуць? Мяне? Не возьмуць? Ну ты, лісік, даеш. Ла-ла-ла-ла. Чуеш, які ў мяне голас? На апошнім радзе пачуюць. Не сумняваюся. Але тут не гучнасць важная. А што? Чысціня голасу, напрыклад, і тэмбр, і артыстычныя здольнасці, а яшчэ добрая спартыўная форма. Ну ты выдумаў. Галоўная гучнасць. Ай, Кася, давай лепей сюжэт з Сашам Мінёнкам паглядзім. І ты сама упэўнішся. З кім? З Сашам Мінёнкам. Тым самым Сашам Мінёнкам? З тым самым. Дык чаго ты маўчаў? Уключай хутчэй. Я так волнуюсь, за этой дверью Саша Миненок, звезда детского Евровидения. Ой, Саш, смотри, по-моему, это твоя поклонница к тебе. Не стесняйся, заходи. Ой, пожелайте мне удачи. Здравствуйте. Здравствуй. Давай знакомиться. Я Саша Миненок, а это мой педагог по вокалу Татьяна Александровна Трухан. Очень приятно, а меня зовут Алиса. Я очень мечтала с вами познакомиться, особенно с Сашей. А можно спросить, как ты попала на детское Евровидение? О, это был очень, на самом деле, долгий путь. Татьяна Александровна была все время с нами, и у нас была очень большая команда. Это были стилисты, это были вокалисты, вот. Мой педагог по вокалу, это были танцоры, это хореограф был, и это очень было, на самом деле, сложно. Мы очень долго к этому готовились и старались. Саша очень долго мечтала о том, чтобы попасть на детское Евровидение. Не сразу у него получилось. Да, я попала со второй попытки. Первый раз я не прошла на детское Евровидение, не получилось. А вот во второй раз повезло, я зашла в десятку и попал на само детское Я Евровидение. думаю, даже не то, что повезло. Саша с серьезными своими трудами, но он много работал, трудился, и во второй уже раз, со второй попытки он попал на детское Евровидение. Ого, сколько всего нужно знать и уметь. Для того, чтобы подготовиться к детскому Евровидению, Саша очень много работает. Каждодневные репетиции по вокалу, по хореографии занимают очень много времени. Несколько раз в день Саша встречается со всеми педагогами. Это действительно серьезный труд и серьезная подготовка. А что было самым сложным? Самым сложным было это дыхание, потому что нужно было справляться и с вокалом, и с танцем, и с гироскутером. И мы не знали, как поведет себя гироскутер в случае, если он что-то с ним случится, или он выключится нечаянно на сцене. У нас было очень много планов на этот случай. К примеру, на каждый наш неправильный шаг, либо кто-то упал с гироскутера, либо что-то случилось, то у нас есть другое, да. Вот на детском Евровидении такое не случилось, мы не использовали ни один план. Наверное, здорово было на Евровидении. Что тебе больше всего запомнилось? На самом деле, мне очень понравилось и запомнилось, что там очень добрые люди. На самом деле, мы с ними очень много общались, и это было очень круто, потому что они настолько добрые, настолько позитивные. Открытые, да. Потому что там нет духа соперничества, там есть только друг и друг, все. И там нету то, что вот я выиграю, нет, я выиграю, там такого не было. Там было
все крутые. Это настоящий музыкальный праздник был. Да. Да, дети действительно почувствовали себя звездами. Да, Саша, помнишь, красная дорожка, открытие дорожка, да. детского Евровидения. Во время финала тоже была красная дорожка. Интервью, пресс-конференции. Это все было в эту неделю, когда мы были на Мальте. Как ты общался с ребятами из других стран? Ты что, английский язык хорошо знаешь? Да, английский я учил в школе. На самом деле надо учить его, потому что он пригодится тебе везде, когда ты едешь за границу, к примеру, в Польшу, в разные другие страны, на Мальту, в ту же, где проходило детское Евровидение. Везде нужно знать английский, потому что английский, он помогает тебе жить. Вот, к примеру, ты хотела заказать себе какую-нибудь еду, вот, а как сказать? Конечно, чтобы свободно общаться, нужно не только заниматься в школе, но и общаться с ребятами на самом деле. Да, уметь в ресторане заказать покушать, да, пожелать друг другу хорошего дня. А можно меня научить на гироскутере кататься? Пойдем попробуем. Смотри, вот становишься к бортикам ноги, и когда ты наклоняешься вперед, ты едешь чуть-чуть вперед. Когда наклоняешься назад, ты едешь чуть-чуть назад. Когда ты левую пятку назад, а правый носок вперед, тогда ты, получается, начинаешь крутиться. Я могу встать на колено, встать на одну ногу, на нем могу кататься на одной ноге полностью сейчас. Сейчас покажу. Вот так вот я могу сейчас на нем кататься. Становись и опирайся прямо туда. На краешек. Раз, два, три. Опа. Молодец. Стави вот эту левую ножку чуть-чуть дальше. Вот сюда, левую. Ага, вот. Все, отлично. И правую чуть-чуть дальше. Чуть-чуть. Да, вот так вот. И все. И когда ты чуть-чуть наклоняешься вперед, чуть-чуть. Молодец, здорово Идешь получается. вперед, да. И слазить вот так вот, спрыгивая. Молодец. Диана Александровна, расскажите мне теперь чуть-чуть от Саши. Может, он капризный или вредный? А ты не подслушивай. Это я с удовольствием. Саша очень веселый, жизнерадостный мальчишка. Своей энергией он заряжает всех вокруг. А еще он умеет добиваться своих целей. Умеет много работать, трудиться. Вот, и он очень талантливый. А еще любит заниматься спортом. Умеет кататься и на роликах, и на скейтборде. А гироскутером он владеет в идеале. Поэтому он большой молодец. Самое главное, что он очень талантливый музыкальный мальчик. А сделайте и меня звездой, пожалуйста. Я буду очень и очень стараться. Ну что, Саша, попробуем? Поможем нашей Алисе. Держи микрофон. Вот уже твоего ползадания твоего выполнено. А песню ты знаешь? Да. Ну, хорошо. Тогда можно пробовать. Видали, я и Саша Менянов. Завидуйте молча. Спасибо вам большое. Новых вам побед. Спасибо и тебе большое. А вам я желаю творческих побед и новых достижений. Заходи к нам еще. Обязательно. Який Саша Менянов класний! Як співає, а як на гіроскутері катається! І я так хочу! Ла-ла-ла-ла! Уявляєш, я на сцені, і усі мені аплодирують. А ти чула, колькі треба займатися, каб стати зоркою Євробачення? Чула?
і буду. Мяне нішто не спыніць. Я не бачу ваші руки. Ла-ла-ла-ла. Ла-ла. Кася, Што? а як же наши сябры, гледачы? Ты ж про іх не забудешь, калі станеш зоркай? Не завошта? Вось, нехта з іх выклікае нас на сувязь. Дакажы гэта. Лёгка. Эй, дружа, прывітанне. Будучая зорка Кася слухае цябе уважліва. Ну і Лесік таксама. Добрый день, меня зовут Спела. Скажите, калі ласка, якими были перші музичні інструменти? Ну што, зорка наша, сама на пытанне адкажаш? Ну, кожны павінен сваёй справай займацца. Зоркі блішчэць, а вучоныя зайцы на пытанне адказваць. Выкруцілася, значыць. Ага, ну не маруць, адказвай хутчэй. Ай. Першыя музычныя інструменты былі ударнымі. Старажытныя людзі нацягвалі скуру на драўляны каркас і стукалі па ім драўлянымі палачкамі. Так гэта ж звычайны барабан. Амаль! Толькі не такі дасканалы, як сучасны. А якія яшчэ ударныя інструменты былі? Ну, напрыклад, бразготкі. Іх рабілі з высушаных і ачышчаных пладоў, такіх як гарбузы, і напаўнялі зернем. А потым трэслі ім у такт танцаў ці спеваў. Падобныя інструменты і зараз ёсць. Я і не ведала, што яны такія старажытныя. А між тым так і ёсць. Пазней навучыліся рабіць духавыя інструменты, і першай з іх была жалейка. А яе з чаго рабілі? У яе была драўляная трубка і раструб з рогу ці бяросты. Адтуліны на трубцы па чарзе закрывалі пальцамі. Атрымліваліся розныя гукі. А якія інструменты з'явіліся потым? А потым з'явіліся струнныя. І першы вядомы з іх ліра. На каркас нацягвалі струны, а потым краналі іх, каб з'явілася мелодыя. І даўно з'явіліся ўсе гэтыя інструменты? Вельмі даўно. У глыбокай старажытнасці людзі заўсёды любілі музыку і чулі яе паўсюль. А зараз з'яўляюцца новыя інструменты? Вядома, і іх усё болей і болей. Адны удасканаленыя ранейшыя, напрыклад, электрагітара. Другія зусім незвычайныя. Адна сучасная тэхналогія прымусіла гучаць нават садавіну і гародніну. Нішто сабе! Проста неверагодна. Так. Як добра, што гледачы ў нас такія цікаўныя і задаюць такія цудоўныя пытанні. І мы разам з імі узбагачаемся новымі ведамі. Лесік, а ты ўжо падрыхтаваў нам падарункі да Новага года і калядаў? Падрыхтаваў. Ух ты, а якія? Ага, як жа сюрпрыз. Калі скажу, не цікава будзе. То што? Зато як зараз цікава. Не скажу. Ну, калі ласка. Не, Кася, чакай свята. Эх, калі яны яшчэ прыйдуць. Хутка. А пакуль можна паглядзець, як рыхтуецца да Новага года ў іншых краінах свету. Цудоўная ідэя. Куды зазірнем сёння? У Непал. Глядзі уважліва. Бачыш, Кася, Новы год усе любяць. Ага, усе яго чакаюць. Хутчэй бы ён надышоў. Эх, ужо недоўга засталося. А мне не терпіцца. Давай хоць песеньку навагоднюю заспяваем. Для настрою. Давай, про ёлочку. 3-4. Маленькой ёлочке холодно зимой. Хай! С лесу мы елочку принесем домой. Ясик, ты вернулся! Адкуль? Якраз з лесу. Думаў, сустрэну там кагосьці. І як? Нікога не ўбачыў. Усе ад марозу хаваюцца, а многія птушкі увогуле ў выры зімуюць. Так што? Наша сяброўка-вандроўка сёння адмяняецца? Ні ў якім разе. У маім відэаальбоме шмат цікавых сюжэтаў. Выбірайце любы. А про птушак можна? Вядома, ваше жаданне для мяне закон. Глядзім. Сябры,
І сёння мы з вами адпраўляемся ў птушынае царства. Я падрыхтаваўся, вывучыў птушыную мову, буду перакладчыкам. А вось і першая сустрэча. Прывітанне, птушачка! А як цябе клічуць? Што ты кажаш? Дрозд-рабіннік, зразумела. Які ж ты прыгожанькі. А чым ты ласуешся? Рабінай? Вось чаму цябе так і назвалі, рабіннік. Ну як, смачненькая яна, рабіна? О, кажаш ты вельмі. Асабліва зімой, пасля марозаў, яна робіцца салодкай? Ой, і я б паспрабаваў. Сапраўды, смачненькая. А для драздоў рабіна самы любімы пачастунак. А яшчэ яны мне расказалі, што летам дразды жывуць у лесе, а зімой ці ляцяць у цёплыя краі, ці перасяляюцца ў гарады, як нашыя новыя знаёмыя. Уяўляеце, усёй чарадой па 200-300 птушак ляцяць у паркі і двары гарадоў. А ведаеце чаму? Бо зімой тут болей ежы, чым у лесе. Таму, сябры, прыглядайцеся уважліва. Убачыце драздоў? Перадавайце ім прывітанне. А калі вы яшчэ для іх кармушкі зробіце, яны скажуць вам за гэта вялікі дзякуй. О, а вось глядзіце яшчэ хто? Прыгоженькая, з модным чубком, са стракатымі крыльцамі і залатым хвосцікам. Паляцелі хутчэй знаёміцца. Прывітанне, дружа! Як цябе клічуць? Ого, якое цудоўнае у цябе імя! Амялушка! А як цудоўна ты спяваеш! Проста заслухацца можна. Амялушка кажа, што яна вельмі спрытны паляўнічы, бо насякомых ловіць проста ў палёце. Хваліцца мусіць. А можа і не? Глядзіце, як спрытна яна аб'ядае ягадку з усіх бакоў. Зімой, калі насякомых няма, амялушка любіць сілкавацца ягадамі. А якія ты любіш болей за ўсё? Арабіну, шыпшыну і барбарыс? Ха, вось жа ласуха. Любяць амялушкі смачненька паесці. А яшчэ яны любяць гуляць усе разам у даганялкі і хованкі. А можна і мне з вамі? Ку-ку! Знайдзіце мяне! А я тут! Ага, знайшла мяне! А цяпер твоя чарга хавацца! Раз, два, тры, чатыры, пяць! Я іду ўжо шукаць! Ой, а дзе ўсе? Вунь яны! На заснежанай хвоі! О, хітранькія! Як я цяпер здагадаюся, хто з вас са мной гуляў? Ой, весела з вами, сябры. Але час мне дадому вяртацца. Да сустрэчы, птушачкі! Які сёння ў нас цікавы добраранак атрымаўся. І з удзельнікам Еўрабачання з Сашай Мінёнкам пазнаёміліся. І як рыхтуецца да Новага года, у іншых краінах даведаліся. І ў птушыным царстве пабывалі. І вясёлыя гісторыі гледачам расказалі. О, дарэчы, у мяне яшчэ адна ёсць, смешная. Дык расказвай хутчэй. А давайте разам. Давайте. Сустрэліся неяк два кацяняці. Прывітанне, дружа. Мяу. Прывітанне! Гау, гау! Ты чаго? Забыў, што ты кацяня? Да не, замежную мову вывучаю. Гау, гау! Вось на гэтай вясёлай гісторыі мы і завяршаем нашу праграму. Добрага вам настрою на весь дзень, сябры! Сустрэнемся зранку у нашым Добраранку!